Увага, дадзены падкаст змяшчае контент на ненормативную тематику. Настоятельно рекомендуем не слушать его в присутствии детей или взрослых. Вас предупредили. Nice cock. Nice cock. Раз. Не знаю, для чего я это сделала, но я считаю, что это было очень важно. Дзякуй. Ты пачала гэты падкаст. Цяпер, калі вы выключылі гэты падкаст, мы хочам вам сказаць, што вы слухаеце Nice Cock, падкаст пра стасункі і ўзаемадзеянне з мужчынамі, якія вам падабаюцца. Мабыць, і не падабаюцца. Гэта залежыць ад кантэксту. Мяне зовут Яўген. Меня зовут Клифани. І сёння мы абмяркоўваем такую цікавую тэму, насамрэч, якую я абмяркоўваю шмат з кім, таму што для мяне гэта вельмі актуальна, часам балюча, часам прыемна. Паліаморыя, адкрытыя стасункі, палігамію мы, напэўна, абмяркоўваць асабліва не будзем, таму што у нашых цудоўных еўрапейскіх краінах такога няма. Мабыць, да добра, мабыць, на жаль, не ведаю. Вось, але мы абмяркуем проста вось нейкія такія стасункі, у якіх удзельнічае неканвенцыянальная колькасць людзей. Неяк так, якія крышачку адрозніваюцца ад традыцыйных сямейных каштоўнасцяў, скажем так. Вось, пра тое, што там два партнёры, пажадальна, каб яны былі рознага полу, каб у іх было 3 дзіцяці, сабака і кошка, і там дрэва ў садзіку. Вось, мы размаўляем пра іншыя фарматы, у якіх могуць удзельнічаць палюбоўнікі. Вот ты сейчас сказал про то, что мы не будем обсуждать полигамию, а я хочу немножечко... Я сказал, напэўна. Ну, понимаю, да. Я хочу немножечко, чтобы мы расставили все по полочкам и как-то отличили полиаморию и полигамию. Ну так. Можешь рассказать, в чем заключается разница? Потому что для меня полиамория — это было больше что-то про платонические отношения. И да. А полигамия — это больше про, ну, типа, шведская семья и такие уже узаконенные отношения. Вось, полигамия сапраўды гэта... Я, насамрэч, не памятаю, я не удакладніў, напэўна, варта было б гэта зрабіць, але полигамия гэта менавіта, калі ёсць шлюб з некалькімі партнёркамі дакладна, то бок я дакладна ведаю, што полигамия гэта калі можа быць некалькі жонак. Просто я не памятаю вось гэты корань грэцкі, вось гэта гамія, да? Гэта супруг у сэнсе толькі супруга, ці там жонка, ці гэта можа быць супруг любога полу. Гэта неяк я забыў, і потым там падчас монтажу, мабыць, я неяк гэта удакладню і уставлю. Ура, факт-чекінг нарэшце. Так, сапраўды, палігамія — гэта калі у вас некалькі партнёраў ці партнёрак на законным узроўні, то бок афіцыйна зарэгістраваных, і няма розніцы, якога яны полу ці гендару. Палігамія — гэта калі у вас шмат жонак, ці шмат мужэй, ці шмат проста нейкіх партнёраў, якія у вас, не ведаю, у пашпарце напісанае, што вы з імі афіцыйна ў стасунках. Лікбез. Але, ну, будзем лічыць, што, напрыклад, зараз на дадзены момант будзем лічыць, што палігамія — гэта калі у вас можа быць некалькі супругаў афіцыйна паводле закону. Вось. Ну і можа быць там любога полу супругі. Окей, хорошо. Вось, то бок гэта сапраўды афіцыйныя стасункі, якія вось успрымаюцца законам як шлюб сярод некалькіх людзей. Я, дарэчы, узгадваю адразу свае пары па асновах права ва ўніверсітэце, дзе ў нас была цудоўная выкладчыца, якая, скажем так, у нас былі такія невялічкія тэсцікі па тэрмінах усялякіх, і калі ты даваў вызначэнне тэрміна шлюб, ты мусіў казаць, што шлюб — гэта саюз паміж мужчынам і жанчынай. І калі ты казаў, што шлюб — гэта саюз паміж двума людзьмі, цябе выпраўлялі.
Ага, Вось. ужасно. Вось. Подожди, это было в университете, который... Гэта МДЛУ быў. Ну, слава богу, я подумала уже. Не, у ЕГУ не было С ума такога. сошли уже. Ну, там цікавая жанчына, не будем на ёй асабліва спыняцца, але просто у тым ліку яна вось рабіла такую рэч. То бок палігамія гэта законныя стасункі, то бок літаральна Ну да. шлюб на некалькі чалавек. Угу. Вось, які не ўпісваецца ў вызначэнне шлюбу ў Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, напрыклад. Таму што там вось якраз напісана, што гэта саюз паміж што там Мужчинам и женщинам. Ну, в общем, между двумя людьми с разными наборами гениталий. Заплетаецца язык ужо з гэтымі ўсімі тэрмінамі. Вось, мне падаецца, што важна яшчэ падкрэсліць розніцу паміж паліаморыяй і адкрытымі стасункамі, таму што я аднойчы памятаю, абмяркоўвалі гэта на адной сустрэчы, і, напрыклад, дзяўчына, якая вяла гэтую сустрэчу, якая там давала ўсе вызначэнне, яна падкрэсліла, што, што паліаморыя і адкрытыя стасункі гэта, прыкладна адно і тое ж. У чым я не магу пагадзіцца, таму што я бы сказаў, што адкрытыя стасункі гэта адзін з варыянтаў паліаморыі, можна сказаць, напэўна. Але для мяне паліаморыя гэта ўсё-такі, прынамсі, ў маім бачанні, гэта калі ў стасунках удзельнічае больш за 2 партнёраў ці партнёрак, і яны ўсе як бы роўныя партнёры ў гэтых стасунках. У іх ёсць нейкія... Гэта могуць быць, дарэчы, эксклюзіўныя паліаморныя стасункі, то бок у вас, напрыклад, 3 чалавекі, і вы неяк рамантычна ці сексуальна ўзаемадзейнічаеце толькі з чальцамі вось гэтых стасункаў. Ну, вот, кстати, удивительно, я ни разу такого не видела даже. Я не бачыў такого ў сапраўдным... Не, бачыў аднойчы, але там быў хутчэй выпадак, што было 2 асноўных партнёра і трэці, які прыходзіў да аднаго з іх, але яны ўзаемадзейнічалі ў несексуальным плане таксама ўсе ў 3, але вось у сексуальным плане яны толькі 2 з іх, адзін, другі. Карацей, такія дынаміка была крышачку складаная, але ўсё роўна, як бы паліаморыя гэта вось калі у вас могуць быць эксклюзіўныя стасункі, але толькі там 3 чалавекі, ці 4, ці 5, ўжо як атрымаецца. Я яшчэ ў інстаграме бачу, конечно же, некалькі профіляў, але зноў жа я не ведаю асабіста гэтых людзей, не ведаю, наколькі там усё аўтэнтычна. Вось, але было такое, што мне кідалі ў рэкамендацыі вось такія стасункі. Блин, мне никогда не закидывали рекомендации, обидно. І гэта былі менавіта выключна мужчынскія, то бок это там было 3 мужчыны. Адзін з аккаунтаў у выніку просто называўся типу 3 men in love. Вось, штосьці такое, по-моему. Ну, мне, кстати, почему-то кажется, что так даже проще, когда вы все одного секс-пола. Имеете один и тот же набор гениталий, проще договориться в какой-то степени, возможно, потому что, как будто бы, когда договариваешься, нету таких особенных правил, которые нужно проговаривать для каждого партнера, если у вас там разный набор гениталий. Вот. Магчыма, зноў жа, досведу такога не маю. З жанчынамі ў адкрытыя стасункі не ўступаў. У выніку наогул я не ўступаў з жанчынамі ў ніякія стасункі. Вот так вот. Вось, таму складана мне пра гэта сказаць. Але я лічу, што ўсё-такі ёсць нейкія агульныя рысы, якія будуць сапраўднымі незалежна ад тваіх геніталій. Таму неяк так, геніталіі, гендернай ідэнтычнасці, тут можа трэба падкрэсліць, што гэта розныя рэчы таксама. Да. Вось. Я состояла в полиаморных, извините. У шлюб ты з гэтымі людзьмі, напэўна, не ўступала. Было в планах, чтобы мне дали вид на жительство. Разумею. Но так-то да, я состояла в полиаморных отношениях с парой. Причем сначала я состояла в открытых, скажем так, отношениях с одним партнером только. И как раз-таки у нас был как бы и сексуальный опыт, и романтичный опыт, и это все классно, круто, но на протяжении всего этого времени меня что-то немножечко беспокоило. Я не понимала точно, что, кстати, только недавно узнала, что конкретно меня беспокоило. Вот, и то от третьих лиц. Да, и я состояла в этих отношениях и чувствовала себя немножечко небезопасно, если честно, потому что возникало ощущение, как будто я дополнительный партнер, типа третья рука. Вот. И мне не давали внутри отношений такого ощущения, как будто бы я тут сильно ценюсь. И, очень
долго нужно было принимать тот факт, что мы скорее friends with benefits, чем, типа, действительно партнеры, потому что, в конце концов, мы так и остались друзьями-то по жизни. Наверное, если этот человек меня сейчас не ненавидит. Потому что очень большой шанс. Вот. А потом получилось как? Мы вступили в отношения, когда его девушка находилась по программе обмена в другой стране. Мы находились в отношениях, потом вернулась его девушка, и что-то у нас прекратилась коммуникация. Но плюсом еще начался ковид, а они жили на другом конце города, и мне нельзя было ездить на тот конец города по причине ограничений определенных. Вот, и в итоге, спустя какое-то время мы встретились с ними все вместе, втроем, и вроде как его девушка ко мне хорошо отнеслась, и вроде как она, всегда нормально, адекватно все воспринимала, и вроде бы каких-то проблем не возникало, но вот на этом моменте наше сексуальное и романтическое взаимоотношение, оно закончилось, все, то есть, типа, как бы... То вы просто себя провали. Да, мы уже просто дружили с того момента, и... Не знаю, мне как бы повезло, что я успела это все переосмыслить и перевести действительно сама для себя эти отношения больше в дружбу, чем в какие-то такие романтические взаимоотношения или сексуальные взаимоотношения. И я все это нормально воспринимала, все еще часто тусила у них дома, все еще они меня поддерживали, и вот мой партнер, и вот его девушка, и вот вроде как у нас было такое вот тройное партнерство, и все было хорошо. Но есть одно но, которое я узнала совсем недавно. Если что, все это происходило, году в 2019, наверное. То есть уже довольно-таки давно. И мы все это время... Да. Что... Началось это вообще году в 18, наверное. А в 19 году это все постепенно уходило на спад. Когда начался ковид, это все вообще спало. Ну вот и после ковида, 21 или 21, по-моему, год, мы встретились, и вот тогда я поняла, что все, я переосмыслила эти отношения для себя, я вывела их больше в дружбу. И вроде как мы обсудили это даже с моим партнером, вот тем он тройным. И, да, вывели больше на дружбу. Плюс я себя тогда не очень хорошо чувствовала. Короче, очень много совпадений, факторов было, которые вывело эти отношения туда, куда они должны были прийти, как оказалось. Потому что недавно, да, мне сообщили, что девушка этого партнера, она на самом деле чувствовала себя очень некомфортно в этих открытых отношениях, хотя они договорились на открытые отношения вдвоем. Получалось так, что она чувствовала несправедливость, потому что у этого парня довольно много было девушек в открытых отношениях, и они в итоге все вышли в дружбу, как я понимаю, но... Девушке все равно было дискомфортно. И ей было дискомфортно еще и от того, что, мне кажется, я тусуюсь у них слишком часто дома. И, понимаешь, как бы вроде как все по-доброму, все по договоренности, но все равно ощущение какого-то легкого недоверия присутствует. И ощущение такой, знаешь, типа... несправедливости, я бы сказала. Я бы назвала это так. Оно присутствует, и это неприятно. И я поняла, что для меня на самом деле тоже это ощущение, оно присутствует, оно присутствовало особенно в начале отношений с вот этим вот партнером. Казалось, что, если он так легко завел отношения со мной, есть же шанс, что он найдет себе другого человека, и вдруг так произойдет, что он с этим человеком гораздо больше времени захочет проводить, чем со мной, из-за того, что вы вступаете в эти отношения как-то слишком быстро, не успев обговорить прям досконально все вот эти вот terms and conditions ваших открытых отношений, есть вот это вот ощущение недоверия. И оно происходит, да, только потому, что очень мало опыта проведенного времени вместе. И такие открытые отношения, мне кажется, невозможно открыть отношения прям вот так сразу. Вы вступаете в отношения, такие, все, мы вступаем, и мы открытые вообще полностью, максимально. Это такая вещь, которая строится на доверии. А как можно довериться человеку, которого ты не знаешь там условно, или знаешь очень мало? И это, да, поэтому очень жестоко, поэтому так получилось, что для меня в итоге я поняла, что открытые отношения не подходят. Потому что, я представляю сразу, как
плохо будет моему партнеру или как плохо будет мне, если, например, найдется партнер у моего партнера, а я, получается, остаюсь с ограниченным временем проведения, как будто бы с партнером, а я очень такая... Люблю много времени проводить. Эксклюзивность какую-то такую вот люблю. Вот. И, например, ну, как же, плохо будет партнеру, когда, если я что-то кого-то найду, и что-то там и представляю, как некомфортно будет партнеру. Ой, разумею, але насамрэч перад тым як я пракаментую, таму што мне ёсць думкі на гэты конт, я бачу адкуль твае погляды сыходзяць насамрэч, і гэта зараз пракаментую, просто хацеў яшчэ дадаць, што вось у чым розніца паміж паліаморыяй у вакууме, так сказаць, і менавіта адкрытымі стасункамі. Вось адкрытыя стасункі асабіста я ўспрымаю як вось ёсць два партнёры, ну мабыць тры, там ці карацей, ёсць партнёры і партнёркі, якія дамовіліся, што яны могуць мець нейкі казуальны рамантычны слэш-сексу. Я даў рукой па сваім тэлефоне, я малайчынка, што яны могуць мець нейкія рамантычныя слэш-сексуальныя кантакты, казуальныя з іншымі людзьмі, якія не ўваходзяць у гэтыя стасункі ўвогуле, то бок яны проста нейкія левыя там. Вось. І мне падаецца, гэта важна падкрэсліць, таму што паліаморыя можа быць іншы, то бок паліаморыя можа быць як вось мы там утрох жывем, там жывем і то бок у вас, напрыклад, зусім такая іншая дынаміка. Мабыць, часткова гэта можна называць паліаморыяй, мабыць, гэта проста вы сябры. Ну, карацей, для мяне гэта хутчэй успрымаецца як нейкія платанічныя стасункі. І ўвогуле мне падаецца, што тут важна таксама падзяляць партнёрства і рамантычнае ўзаемадзеянне. Яны не абавязкова разам ідуць. Мабыць, такое здараецца такое, што ты можаш быць з нейкім партнёрам па жыцці. Вы жывіце разам, ведзеце агульны быт, але вы не займаецеся сексам, вы не займаецеся нейкімі рамантычнымі штукамі, просто вы сябры партнёры, але вы настолькі блізкія людзі, просто вы не сумяшчальныя сексуальна, што рабіць у такіх выпадках. То бок мне падаецца, што сітуацыі бываюць вельмі розныя. І часам не хапае тэрмінаў на тое, каб іх апісаць. Вось, наконт таго, што ты сказала, наконт некамфорту, насамрэч, мне тут падаецца, тут вельмі важна усведамляць, што тое, што ты апісала, вось гэта, што мой партнёр можа знайсці кагосьці, з кім ён будзе раптам цікавей, ці ён захоча шмат часу праводзіць з кімсьці, ці я магу знайсці кагосьці, з кім я захачу правесці шмат часу. Мне падаецца, што важна ўсведамляць, што такое можа здарацца ў любых стасунках. Такое, у прынцыпе, ўсё, што ты апісала, там пра нейкую недаказанасць, яно здараецца ва ўсіх стасунках. І мне падаецца, што гэта вельмі важная рэч, якую трэба разумець пра паліаморыю, пра адкрытыя стасункі, пра ўсё гэта, што, в прынцыпе, насамрэч, праблемы і нейкія умоўнасці тыя ж самыя. Проста у вас ёсць вось такая пераменная, што вы у тым ліку можаце мець нейкія такія сексуальныя рамантычныя кантакты з іншымі людзьмі, якія не ўваходзяць у вашыя стасункі. Вось проста дадаецца вось гэты пункт. І гэта, мне падаецца, вельмі важна разумець, што гэта адзін пункт. Гэта адзін пункт, які ўваходзіць проста ў такую неабшарную дынаміку стасункаў, якой вельмі шмат усялякіх бакоў. І проста ў большасці стасункаў, просто я заўважаю, назіраю за сябрамі, за знаёмымі, яны просто гэты пункт не абмяркоўваюць, але ён заўсёды ёсць. Гэта заўсёды адзін з тых пунктаў, які ёсць у стасунках. Просто, камусьці гэта не прыярытэтна, хтосьці можа яго не закранаць у сваіх стасунках, так? То бок, я, напрыклад, у мяне ёсць досвед, самы мой вялікі досвед сур'ёзных стасункаў, напэўна, адзіны досвед сур'ёзных стасункаў на дадзены момант у маім жыцці, якія скончыліся, прынамсі афіцыйна, дэ юрэ, скончыліся 3 месяцы таму, але цягнуліся больш чым 2,5 гады, з іх 2 гады былі умоўленыя як адкрытыя стасункі. Вось, да гэтага мы прыйшлі праз тое, што у нас былі вельмі розныя сексуальныя тэмпераменты, вельмі розныя, проста палярна розныя, што, дарэчы, было для мяне даволі нечаканасцю. То бок, калі мы неяк пачыналі ўзаемадзейнічаць, пачыналі знаёміцца, было адчуванне, што
секс будзе, а сексу не было. Вось, і у мяне ёсць падазрэнне, што гэта чалавек увогуле асексуальны, але гэта мы не абмяркоўвалі пакуль што. Ну, мы абмяркоўвалі гэтую праблему, тое, што так як бы у нас сексуальнае жыцця не было такога асаблівага, то бок былі нейкія тактыльныя кантакты, ўсё такое, але, ну, да сексу не даходзіла, літаральна. Нягледзячы на тое, што я спрабаваў неяк паштурхнуць, але ў выніку мы проста меркавалі, я сказаў, тыпу, I'm sorry, але як бы мяне гэта не задавальняе, таму што як бы у мяне ёсць патрэба, і як бы калі мы неяк дамаўляліся наконт некаторых рэчаў, як бы калі мы у тым ліку абмяркоўвалі нейкія сексуальныя прэферэнцыі, ўсё такое, як бы ты крышачку інакш падаваў сябе. Вось. І ну гэта такі момант, які як бы таксама, напэўна, паўсплываў на тое, што нашы стасункі ў выніку скончыліся, але як не адзіны. То бок, нашы стасункі насамрэч скончыліся не праз рэўнасць нейкую, не праз нейкія адкрытыя стасункі, не праз тое, што я знайшоў кагосьці яшчэ сабе, ці ён кагосьці яшчэ сабе знайшоў, а праз іншыя праблемы. Вось. То бок, напэўна, вось гэты досвед, нягледзячы на тое, што ён не самы паспяховы, не самы ўдалы, ён мне ўсё роўна паказаў, што стасункі маюць шмат бакоў, і, ну, як бы, яны могуць быць там паліаморныя ці адкрытыя, але гэта проста адзін пункцік з апісання. Яны могуць быць яшчэ там паміж людзьмі рознага ўзросту, яны могуць быць паміж людзьмі з розным досведам у нейкіх момантах, з рознымі даходамі, з рознымі рэсурсамі, з розным паходжаннем, там, усё такое. То бок, гэта ўсё ўплывае на стасункі, і гэта ўсё можа прывесці да таго, што яны паспяховыя або не вельмі паспяховыя. І таму мяне, напрыклад, заўсёды крыху здзіўляла тое такое стаўленне да адкрытых стасункаў, што гэта нешта вось такое асаблівая зусім. Хаця насамрэч гэта проста адзін з пунктаў, якімі можна апісаць гэта стасункі. Яшчэ ёсць шмат прыметнікаў, якімі можно описать это стосунки. Мне кажется, просто это настолько хорошо нужно обговаривать, прежде чем начинать. И для меня сам факт обговаривания открытых отношений — это уже сложная вещь, потому что очень много присутствует нюансов, которые и меня задевали бы, и партнера задевали бы, а я очень чувствительна к партнеру. Если партнер чувствует себя дискомфортно, то и мне максимально дискомфортно. И тут, получается, дискомфорт накладывается на дискомфорт, и в итоге настолько влом, что как бы и начинать уже не хочется. Такие открытые-то отношения проблемные. Хотя я понимаю, что люди некоторые действительно максимально комфортно в этом проживают, просто... Правда, у меня не было никаких примеров, на которые я бы смотрела и думала, блин, вау, это действительно счастливые открытые отношения. Вот. Ну, тут, ведаеш, тут еще трэба глядзець, ну, з майго бачання, я не кажу про твоё, тому што я не ведаю ўсіх твоих сяброў, так сказаць, але з майго бачання у выніку колькі прыкладаў здаровых шчаслівых стасункаў я бачу, незалежна ад таго, адкрытыя яны ці не адкрытыя. Тут яшчэ таксама такое пытанне, што калі глядзець на знаёмых, то я, ну, мабыць, там 1 з 10. У меня есть один пример, вот как раз-таки тот самый пример, человек, с которым я состояла в открытых отношениях. Они с девушкой находятся в отношениях уже, мне кажется, но около 10 лет точно. Вот. Может, чуть меньше, может, чуть больше, наоборот. И вот как-то так получилось, что я смотрю на них и постоянно думаю, ну, у них не то чтобы идеальные отношения, но у них комфортные отношения. И вот когда я состояла с ними в вот этих вот полиаморных связях, когда и присутствовал и парень, и девушка, я понимала, что мне комфортно там присутствовать просто как наблюдателю, знаешь. Мне даже не хотелось в это вклиниваться как-то, хотя я понимала, что я здесь нахожусь физически. Как бы, к сожалению, физическое тело отменить невозможно, и мне придется не только наблюдать, но и участвовать, и, возможно, приносить какой-то дискомфорт этим людям. Но пока у меня есть возможность за этим смотреть, мне классно. Покуль тебе не сказали, что тебе нельзя на это глядеть. И мне очень нравилось наблюдать за тем, какая у них динамика в отношении, как они решают какие-то ситуации. При мне, конечно, никаких конфликтов конкретно не происходило. Я знаю точно, что там есть конфликты, я знаю точно, что там есть ссоры, там есть какие-то недоговоренности, недосказанности.
но люди каким-то образом находят в себе силы, возможности это все решать, и они работают ради своих отношений, они готовы вдвоем работать ради этих отношений, и я смотрю на это, меня это прям воодушевляет, знаешь. Вот, да, но при этом, по-моему, они уже договорились, чтобы не было открытых отношений, по крайней мере, ну, раз вот такая вот информация проскользнула ко мне, что девушке вот этой было вообще-то дискомфортно в открытых отношениях, я надеюсь, что они договорились на этот счет, и надеюсь, что все у них славно и прекрасно, потому что недавно этот человек снова пропал из моей жизни, потому что я увела у него друга. Чувствую себя тварью. Ой, ну, як бы, ты ведаеш, якія рэчы я табе распавядаю па-за межамі запісаў, таму, мабыць, калі-небудзь і тут буду распавядаць, хутчэй за ўсё. Вось, ну, я разумею, насамрэч, што гэта не ўсім пасуе. Я не кажу, што гэта нейкая панацэя. Ну, каму... І, ведаеш, насамрэч, твой прыклад вось гэтай пары, ён вельмі добры, таму што яны паспрабавалі, і гэта не разбурыла іх стасункі. Да. То бок, ну, мне падаецца нармальна, калі у стасунках дынаміка мяняецца. Вау! Да. Як это, у папярэднім выпуску у нас таксама было, што вау, у людзей мяняюцца погляды, у людзей мяняюцца патрэбы, у людзей мяняюцца лад жыцця, вау, нічога сабе. Вось, то бок, яны паспрабавалі, у пэўным моманце зразумелі, што, ну, хтосьці з іх зразумеў, што так ёй ці яму не падабаецца, давай-ка мы гэта абмяркуем. Насамрэч, нават, нягледзячы на тое, што мае стасункі з маім былым ну, скончыліся, то бок я ініцыяваў, таму што я зразумеў, што мне гэта не пасуе паводле шматлікіх прычынаў, насамрэч. Вось, але ўсё роўна, насамрэч, калі ў нас узнікала нейкая праблема, ну, часцей за ўсё мы неяк абмяркоўвалі, расказвалі, чаму нам некамфортна, то бок у нас таксама былі... Гэта былі функцыянальныя стасункі, проста мне не падабалася, як яны функцыянуюць. Але яны функцыявалі і даволі... Насамрэч, ну, мой былы партнёр, ён вельмі такі зрэлы быў, ёсць, потому што мы дагэтуль жывем разам, просто мы праходзім праз усю тую стадыю, каб мы разыходзіліся канчаткова калі-небудзь, мабыць. Але, зноў жа, пакуль што, нават нягледзячы на тое, што мы афіцыйна скончылі стасункі, нам камфортна знаходзіцца адно з адным разам, нягледзячы на некаторыя рэчы, якія і гэтак ужо былі. Вось. І, ну, так мы некалькі раз, зноў жа, наконт абмеркавання менавіта фармату стасунку, менавіта фармату адкрытасці, мы некалькі разоў гэта рабілі. Гэта не было такое, што вось я прыйшоў, сказаў, што я хачу займацца сексам з іншымі мужчынамі, і ўсё, мы так вырашылі, не, мы гэта абмеркавалі разы 3-4. Мы вярталіся да гэтага, у тым ліку, таму што здараліся розныя рэчы, у тым ліку здараліся моманты, калі я там сустракаўся з кімсьці, з кім мне хацелася праводзіць шмат часу і, мабыць, болей, чым з маім партнёрам. Увогуле, ну, у мяне такое, што калі я у стасунках нейкія умовы хачу наладзіць, я звычайна гатовы адпавядаць гэтым умовам. То бок, калі б мой партнёр, ну, просто, на жаль, так здарылася, што вось у мяне гэта сацыяльная батарэйка і увогуле сацыяльнае кола значна большае было з майго партнёра. Вось, і у мяне часцей атрымлівалася знаходзіць людзей, з якімі можна правесці час, не абавязкова сексуальна ці рамантычна, то бок просто у мяне вялікае сацыяльнае кола склалася. У яго не настолькі. У меня такая же ситуация. Да. Вось, у яго было не настолькі вялікае сацыяльнае кола, і таму яму было, ну, яго было меней людзей, з якімі ён мог праводзіць час, таму гэта магло праводзіць да канфліктаў. Адзін раз правяло. Вось, я заўсёды быў гатовы прыслухоўвацца, я заўсёды, вось, калі мне было сказана, што, слухай, я адчуваю, што мы недастаткова шмат часу праводзім разам, то як бы я быў гатовы неяк змяніць свае паводзіны. Вось, на той момант, прынамсі, зараз крыху іншая сітуацыя. І справа ў тым, што, але я быў гатовы да таго, каб мой партнёр, калі ён хацеў, ён таксама мог, я сказаў, вось, давай мы дамовімся наконт гэтага, каб мы абодва маглі гэтым карыстацца. Вось тут, напэўна, такі момант, што, магчыма, ён неяк падступіўся перада мной, як бы быў гатовы на мае ўмовы ў некаторых момантах, якія яму не тое, каб яны яму не падыходзіліся, проста ён ад іх атрымліваў не такую вялікую карысць. То бок, ну, у яго літаральна было проста меней людзей, з якімі ён мог бы ўзаемадзейнічаць вось тут у Вільнюсе. Бо ёсць онлайн-сябры. А ў мяне
беларуская супольнасць там я даволі я не ведаю, я не магу сказаць, што я экстравертны, я так дзесьці пасярэдзіне хутчэй, але я даволі лёгкі на пад'ём у такім сэнсе, то бок мяне даволі лёгка выцягнуць, калі я зацікаўлены ў чалавеку, там я даволі лёгка выцягваюся куды-небудзь, каб ўзаемадзейнічаць, ці я даволі лёгка іду на сацыяльныя мерапрыемствы усялякія, то бок на мяне гэта не вельмі вялікі ціск. Вось. І проста праз тое, што ў нас розныя тэмпераменты, атрымлівалася так, што сапраўды умовы нашых адкрытых стасункаў яны больш былі пад мяне. Я гэта ў пэўны момант пачынаў разумець. Праблема была ў тым, што гэта трэба было разумець мне, таму што мне часам аб гэтым не казалі, што слухай, мне не падабаецца. І гэта ўжо праблема, таму што я не ўмею чытаць думкі, ніхто не ўмее чытаць думкі, і я жыву як мне зручна, і калі у мяне няма, як я мушу зразумець, што мой лад жыцця некамфортны майму партнёру. Мне мусіць аб гэтым сказаць мой партнёр, таму што я сам здагадаюся значна пазней, чым калі мне скажа гэта партнёр. І вось у нас, дарэчы, быў адзіны канфлікт сапраўды такі даволі вялікі, які быў у нашых стасунках, гэта калі, і гэта зноў жа, гэта было нават ніяк не звязана з тым, што ў мяне быў нейкі рамантычны ці сексуальны партнёр. Мабыць, гэта у выніку скапілася, але трыгерам было зусім не сексуальнае ўзаемадзеянне з кімсьці. Трыгерам было зусім іншы выпадак, калі я крышачку сышоў з жыцця, так сказаць, і я быў вельмі захаплены адной актыўнасцю, і гэта быў тыдзень Еўрабачання. Понятно, какая активность. Я быў вельмі, калі вы не ведаеце, чым я займаюся. Звычайна я вяду падкаст пра Еўрабачанне, які там вельмі вялікі, вельмі захапіўся стварэннем кантакта на тыдні Еўрабачання, і там быў момант, што прыехаў мой сувядоўца да нас пагасціць, і я сышоў у працу. Па сутнасці, я ўзяў такі невялічкі отпуск на тыдзень на асноўнай працы, і я зашоў у працу над кантэнтам. Пра што было паведамлена майму партнёру, і нягледзячы на гэта, я заўсёды падыходзіў да яго 2-3 разы на дзень, каб удакладніць, як у яго справы, як ён сябе адчувае, ўсё такое. У выніку мне было сказано, што ўсё добра, а потым ўсё было недобра, як высветлілася. То бок такое здараецца, і гэта і вось у нас тэма адкрытыя стасункі паліаморыя, але мы размаўляем пра тое, што ў нас ёсць іншыя праблемы ў стасунках, якія ўвогуле не звязаныя з тым, што яны адкрытыя часам, яны проста пра дынаміку. То бок у адкрытых стасунках, мне падаецца, вельмі важна, каб у людзей была прыблізна аднолькавая дынаміка у любых стасунках. Прыблізна аднолькавая дынаміка ў тым, наколькі яны гатовы, напрыклад, узаемадзейнічаць з іншымі людзьмі, наколькі ў іх вялікае сацыяльнае кола. То бок і зараз я разумею, што мне патрэбны такі незалежны партнёр у пэўным сэнсе, то каб мы маглі дамовіцца пра нейкія побытавыя моманты, пра тое, каб мы маглі там дамовіцца увогуле, што давай са мной трэба дамаўляцца на тое, каб са мной праводзіць час. Нават калі мы жывем разам, трэба са мной дамаўляцца, і мне трэба партнёр, які будзе на такое, мне трэба партнёр, з якім таксама трэба дамаўляцца, каб мы праводзілі час разам. Мне кажется, в любых отношениях очень важно договариваться, потому что в итоге проблемой может даже стать не открытые отношения, а наличие у тебя, в принципе, социального круга достаточно большого. Вось гэта літаральна то, што здарылася ў маіх стасунках. И да, потому что у меня с открытыми отношениями была немножечко другая проблема. Не наличие вот этого вот большого социального круга, а то, что, в принципе, это вызывает ревность некоторую, и, да, партнер чувствует себя небезопасно и дискомфортно со мной, появляется ощущение вот этого какого-то собственничества у партнера, причем который абсолютно нормально, адекватно договорился на открытые отношения, внезапно возникает вот это вот ощущение того, что, а что-то как-то мне все-таки дискомфортно, знаешь, в открытых отношениях. Несколько раз у меня такое происходило, когда я договаривалась на открытые отношения с людьми. Все хорошо, все в порядке. Открытые отношения разрешены в обе стороны, естественно, не только мне. Я нахожу, например, себе еще одного партнера, и я сообщаю об этом, сообщаю, что типа вот так и так, у меня будет интрижка там какая-нибудь. Мы так как бы договорились и все такое, а потом ты приходишь к своему партнеру, собственно, с которым вы договорились на открытые отношения, и тебе вываливают вот все вот это вот то, что ах ты вот так, а я это. И это просто потому, что
у этого партнера нету своего другого партнера в открытых отношениях. Это проблема. Люди, да, когда они соглашаются на открытые отношения, они, честно, не знаю, на что они рассчитывают. Типа, что если я предлагаю открытые отношения, это значит, что я не буду, ну, возможно, встречаться с другим партнером, а просто предлагаю это или что? Ну так, это на самом деле дивно для меня. Вот, потому что потом, когда внезапно оказывается, что вау, открытые отношения, реально открытые, это вызывает такой шок и разочарование у человека. И в итоге, да, я поняла, что это мне дискомфортно, плюс у меня со временем немножечко поменялась моя динамика жизни, у меня уменьшился социальный круг, у меня гораздо меньше стало каких-то точек соприкосновения с разными людьми, я стала бояться людей. Спасибо бедам с башкой, что со временем из безбашенной сумасшедшей человечки, которая могла просто подойти на улице с кем-то познакомиться, я стала зашуганной. Вау, Да, ничего себе. да, Ты представляешь? моёшь. Я не могу, я не В умею. одних моих отношениях замечательнейших, когда мне было еще это подростковый возраст, мы с моим партнером могли просто идти по улице, рандомно подойти к какой-то другой паре и сказать им, типа, пойдемте гулять вместе где-нибудь, или, типа, вы красивые, или там, ну, какие-то комплименты отводить. Прям на улице просто случайно идешь, встречаешь людей, которые тебе просто нравятся, глазу приятны. И вот, на самом деле, это очень хорошая тренировка тебя и партнера на тему того, что вам могут нравиться другие люди. И, кстати, не обязательно с этими людьми строить отношения. Так, И, кстати, не обязательно они могут нравиться в сексуальном плане. И это очень хорошо тренирует твой мозг, мозг твоего партнера к тому, что другие люди тоже существуют. Они никогда не исчезнут с твоего вот этого вот плана. И это нормально нравить других людей. Вот. І не абавязкова ў сексуальным плане, сапраўды. Да, Мяне да. насамрэч, я заўсёды, я калі чую пра стасункі кшталту, мы заўсёды праводзім час адно з адным, мы заўсёды разам, мы паўсюль ходзім разам. Як? Як гэта робіце? Я не разумею, то бок мне... Не, я калі... Вельмі мала людзей у маім жыцці, нягледзячы на тое, што ў мяне шмат людзей у маім жыцці, але вельмі мала людзей у маім жыцці, з якімі я магу праводзіць там больш за 5-6 гадзін разам. Гэта ўжо выпрабаванне. Ёсць там мой лепшы сябар ці што такое, але ну і сур'ёзна. І мы можам мець добрыя стасункі, мы можам добра ўзаемадзейнічаць, але з цягам часу я просто такі... Мне трэба змяніць штосьці, мне трэба змяніць дынаміку, мне трэба змяніць сацыяльны фон. Окей, ладно. У меня сейчас как раз именно такие отношения, где я с человеком могу проводить прям очень-очень-очень много времени, потому что мне максимально комфортно. Но при этом мы заранее обговариваем, если у нас есть какие-то другие планы, если нам нужно сделать что-то там отдельное или, наоборот, совместное. Мы это всегда обговариваем, всегда обсуждаем, что, как, в каком порядке будет делаться. В основном планы делаю я. У меня пунктик на тему контроля. Я извиняюсь. Вот. Даже когда это не обязательно, я все равно напишу какой-нибудь список, план, составлю. Ну, нормально. И в итоге, да, у нас будет расписание на неделю, кто, где, с кем, как, куда. Но, видишь, абсолютно нормально отношусь к тому, что и партнер проводит время с другими людьми, с абсолютно разными людьми, с людьми с разными наборами гениталий, с людьми с разными сексуальностями, гендерными идентичностями. И считаю, что это абсолютно нормально, потому что мы обговорили заранее, что мы находимся в моногамных отношениях, и да, поэтому любое отступление от моногамных отношений, да-да-да, это на доверие. Ну, Причем тут, и так. Ну, мусіш давяраць, так. Да, і да. Я часцей за ўсё прытрымліваюся прынцыпу давярай, пакуль табе не здрадзяць, дарэчы, ну, то бок чалавеку, да? Да. Fool me once, shame on you, а fool me twice, shame on me, у такім выпадку. І я насамрэч лічу, што, ну, адкрытыя стасункі таксама на давер. Вось. Наконт, дарэчы, яшчэ аднаго пункту, які ты агучыла, што вось я ўжо іх закрануў, просто яшчэ хачу працягнуць свой каментарый на гэты конт. На выпадак, калі раптам мой партнёр ці я знайду, ну, окей, калі я знайду чалавека, з якім мне вельмі прыемна праводзіць час разам, зноў жа, я магу уявіць сабе ў сітуацыі, калі я там сотні правяду з нейкім чалавекам, аднойчы так і было, вось, што мы з чалавекам пазнаёміліся, сустрэліся, і неяк так вось увесь дзень просто літаральна 24 гадзіны правялі разам. Гэта было казуальнае спатканне, але яно такое насычанае атрымалася выпадкова, ні я, ні ён такога, напэўна, не чакалі, ну, я прынамсі дакладна.
Але наконт таго, што мой партнёр можа знайсці кагосьці іншага, па-першае, я лічу, што гэта можа здарацца ў любых стасунках, не абавязкова адкрытых. Это, мабыць, можна сказаць, што калі адкрытыя стасункі, значыць рызыка таго, што чалавек знойдзе кагосьці яшчэ большая. Ну, мабыць, так і ёсць, я статыстыку не глядзеў, але я разумею, што рызыка сапраўды можа быць большая. Але, окей. Мне будзе вельмі непрыемна, канешне, калі такое здарацца, асабліва калі гэта будзе чалавек, з якім мы сапраўды вельмі шмат часу правялі разам, але окей, просто гэта частка майго жыцця тады скончылася. Я не кажу, што гэта, я ўпэўнены, што калі такая рэч са мной здарыцца, мне будзе вельмі непрыемна, мяне раз'ябе, я гэта ведаю, але значыць, так склалася, значыць, вось мабыць, гэта можна неяк выправіць, але ўсё роўна наша дынаміка, яна больш не цікавая гэтаму чалавеку. І зноў жа, я гатовы прымаць ад іншых людзей такія рэчы, таму што я сам хацеў бы, каб іншыя людзі ад мяне прымалі такія рэчы. Неяк так. І я не бачу ў гэтым нейкай катастрофы. У меня есть два варианта. Мне либо очень грустно терять человека из своей жизни за счет вот таких вот вещей, которые, в принципе, при должном каком-то подходе, понимании, проработке могут решиться через диалог, либо я вырезаю человека нахуй из своей жизни. И тут все. Но это, видишь, зависит от того, что за человек, готов ли он к диалогу, готов ли он к росту, готов ли он к изменениям, к изменению динамики своей, моей. И это все, если не решается, то до свидания. Наконт гатоўнасці да дынамікі, я, напрыклад, лічу важным таксама не агучваць свае нейкія погляды на гэты конт даволі рана. Напрыклад, у мяне ў дадатках для знаёмства вось увесь гэты час, пакуль я быў у стасунках, у мяне было пазначана, што я ў адкрытых стасунках. На жаль, шмат хто не чытаў мой профіль, і потым атрымалася такая неспадзяванка, што у тебе ёсць партнёр. Я такі, так, у мяне напісана ў профілі гэта, ты чым чытаеш? У мяне там на ангельскай напісана, а, па-мойму, у Grindr можна было пазначаць вось у спецыяльнай графе, якая перакладаецца на твою мову, калі ў цябе не па-ангельску. Вось. То бок там па-рознаму бывала. То бок я не разумею людзей, якія не чытаюць профіль, але гэта іншая рэч. І у мяне было такое, што мы з чалавекам дамаўляліся на нейкі казуальны кантакт, просто там гэта могуць літаральна хукап, калі там чалавек просто хацеў са мной пераспаць. Але праз тое, што мне адкрытыя стасункі, і ён даведаўся пра гэта толькі таму, што я у дыялогу гэта неяк агучыў, што, вось такі момант. І чалавеку гэта настолькі было непрыемна, што ён мог мяне, задынаміць раптам. Хаця да таго моманту, як ён даведаўся пра гэта, ён быў гатовы са мной проста там перасячыся, там неяк схадзіць на спатканне, пераспаць, проста літаральна one night stand умоўны. І яму было норм, яму было норм просто са мной сустрэцца, зрабіць узаемадзеянне і ніколі больш не бачыцца. Але як толькі ён даведаўся, што у мяне ёсць партнёры, гэта яго неяк адштурхнула. Я такі просто, па-першае, чым ты чытаеш, па-другім... можно было бы это обсудить, если тебе так важна информация заранее, ты, во-первых, мог бы ее найти, она не скрывается. Во-вторых, можно было бы спросить, обсудить, потому что, я понимаю, что для некоторых людей это все строится на доверии и на обсуждении, но, если ты сам не открыт к обсуждению... Калі ты сам не готовы паглядзець інфармацыю, якая ў адкрытым доступе, вось літаральна, вось мой профіль, гэта, чырвоны сцяг. Получается так. То бок, вось такія моманты, я лічу, гэта просто важна агучваць, што я ніколі не хаваў ад патэнцыяльных казуальных кантактаў, што ў мяне адкрытыя стасункі, што ў мяне ёсць партнёр, з якім я які мой спадарожнік жыцця літаральна на той момант, прынамсі. Так у мяне, мабыць, не было шмат сексуальных кантактаў і ўсё такое, але гэта не значыць, што мы можам... Я доўгі час спрабаваў неяк это ўсё наладзіць, і ўсё роўна, маючы вось такія ўмовы, якія я маю,
зрабіць гэтыя стасункі функцыянальнымі. У мяне насамрэч атрымлівалася, просто праблема была ў тым, што іншая партыя была, скажем так, іншая партыя была задаволеная тым, як у нас усё было, і без нейкай працы, і мне гэта крыху так, вось, мне гэта не спадабалася ў выніку, таму я зразумеў, што ўсю працу мушу выконваць я. Як мне падалося, мабыць, я не маю рацыю ў гэтым выпадку, але мне падалося, што ўсю працу выконваў я ў гэтых стасунках. Бывает такое, что вот у меня в моих последних закончившихся отношениях была такая ситуация, что не удавалось никак построить именно обсуждение касательно отношений, потому что это все всегда выходило в какой-то конфликт, и там дело даже не доходило до открытости-закрытости отношений, дело доходило просто до социальных коммуникаций, до общения с другими людьми. Как только упоминались определенные имена, все, сразу человек уходил в вот это вот закрытие в себе, сразу начиналось: да нет, я не обижаюсь, с чего ты взяла, тоном, не знаю, мертвой жабы. И ты все это выслушиваешь и думаешь: блин, ну, интересно, с чего я это взяла, и как мне себя приказываете чувствовать в такой вот ситуации. И тут даже, не знаю, реально вопрос не открытых отношений, а вопрос просто коммуникации я какой-то. Не разумею, насамрэч, людзей, ну, як бы для мяне, зноў жа, чырвоны сцяг, як толькі хтосьці мне будзе казаць, незалежна ад нашага статусу, то бок мы можам быць там партнёры нейкія, ці мы можам быць сябры, ці мы можам быць асабліва таварышы, ну, як бы мне падаецца ўсё роўна, незалежна ад статуса нашых стасункаў з нейкім чалавекам, калі гэты чалавек будзе спрабаваць абмяжоўваць, з кім мне неяк камунікаваць, я просто... Стоп. Не, баста, хопіць. Я что-то немножко дебилка. Ну, не, я разумею, слухай, калі гэта твой партнёр, мне падаецца, зноў жа, мы ўсе любім, як вы, крышачку выбачаць нашым рамантычным інтарэсам больш, чым яны таго вартыя, я б сказаў. Мы выбачаем рэчы, якія іншым людзям мы бы не выбачалі. Ну, ўжо чырвоны сцяг, які мы ўжо абмяркоўвалі мінулым разам. Вось, калі вы не слухалі папярэдні выпуск, то паслухайце абавязкова. Вось, то бок, для мяне гэта таксама вельмі важна. Я не люблю абмежаванне, я не люблю, калі мяне партнёр абмяжоўвае, то бок, калі мае дзеянні патэнцыяльна могуць рабіць камусьці некамфортна, і калі мы там жывем разам, ці ў нас ёсць дамоўленасць пра стасункі, то окей, я гатовы выслухаць, ну, як бы сказаць: окей, там, побач з табой так рабіць не буду, ці дзеля цябе, окей, я гатовы. Калі мы толькі пачыналі, дарэчы, з маім былым партнёрам нейкія абмеркаванні стасункаў у будучыні, я адразу сказаў, дарэчы, што мне, напэўна, было б, ну, нават не напэўна, я потому што мне больш падабаюцца адкрытыя стасункі, мне больш падабаецца такі фармат. Ён сказаў, што я больш традыцыйны, такі манагамны фармат люблю. Я такі: окей, там я быў гатовы пайсці на нейкую уступку. Да. Але як бы я быў гатовы на гэта, і мне не было сказана, што все, не рабі так. Мне было сказано, што як яму было б камфортней, я быў такі, я просто узважыў усё і такі: ой, мне нармальна, і так я магу крышачку абмежаваць сябе сам. Я сам гэта вырашыў. Мне не было гэта дадзена дзесьці звыш. Я сам вырашыў, што дзеля таго, каб спрабаваць стасункі з гэтым чалавекам, я гатовы пайсці вось на такія штукі, пра якія мы дамовіліся. Просто ў выніку ўсё роўна гэта прыйшло да адкрытых стасункаў, таму што як бы мне было, вось ён са свайго боку не ўсё сказаў пра сябе. І гэта ў выніку, напэўна, прывяло да таго, што у нас скончыліся гэтыя стасункі. Ой, у меня плюс-минус так же, кстати, получилось в последних закончившихся отношениях. Во-первых, мы не сразу обсудили, будут у нас закрытые или открытые отношения. Во-вторых, отношения начались очень сумбурно, когда я находилась в открытых отношениях с другим человеком, но с которым уже все шло к завершению отношений, просто потому что, ну, они сами по себе были немножечко невыносимые. Туда вмешивались люди, которые не имели права, в скобочках мама молодого человека, решила, что нужно очень мешаться, а как бы, ну, это уже немножечко переходит
переходит границу дозволяемых с моей стороны открытых отношений. Я І как бы не стосунку против... увогуле, напевно. Я не против других людей в отношениях, но никогда это мама. Как бы... Ладно, да? Гэта гучыць цікава. Да. А ў якой ролі яна збіралася увайсці ў вашы стасункі? Не знаю, в роли того, что когда Оператора? я... Пробачте. Ну, видимо, да. Когда я опоздала на встречу с моим молодым человеком, он находился в армии на то время, и получается как? Во-первых, его мама, она отказалась везти меня на машине, просто потому что, ну, типа, хотя нам нужно было в одну и ту же destination, она просто, типа, такая, нет, я ее не повезу, пусть сама добирается, она же твоя девушка, пусть сама добирается. Я думаю, вау, ну, ладно, без Б, хорошо, как бы доберусь. И получилось так, что я пришла ночью с ночной смены, и я проспала свой автобус, на который мне нужно было, и в итоге я кое-как смогла все-таки попасть на другой автобус, добралась до мероприятия с небольшим опозданием. Прям вот вообще маленькое опоздание было, ну, то есть... Какое? Докладно. Минут 10. Минут 10 я опоздала. Там даже еще ничего не началось, чтобы ты знал. Типа, там просто подготовка еще шла в это время. И я приезжаю, меня встречает эта мама, и такая... Да, я так и знала, что ты опоздаешь. Я думаю, блядь, может быть, могла бы меня подвезти, чтобы мы вместе приехали, и прикинь, мы бы не опоздали тогда, и раз ты такая ответственная, блядь. Ой, и она начинает говорить, типа, вот, я так и знала, вот... этот будет спать, ты будешь спать, а я буду ваших детей из школы возить, конечно, на шею мне сядете, и я думаю, вау, ой, no, у яго, напэўна, no. таксама вельмі добрыя стасункі з мамай. У нее есть адчуванне. Я памятаю просто, што яна, ну, як бы я знаёмы з гэтым маладым чалавекам, я памятаю, што яна аднойчы прымусіла яго пагаліцца. У яго была барада, яна яго прымусіла Да. Ну там я, ну я зноў жа, калі мне хтосьці будзе казаць, як мне выглядаць, я буду вельмі так упарта казаць, што вы нічога не разумееце, адчапіцеся ад мяне, я вам не давяраю гэта. Нават калі, ну, як бы, моя мама мне ніколі не кажа, як я мушу там апранацца, потому что мне больш за 18 гадоў. Ну, видишь, это типа очень странно. Я вроде бы не имею ничего против близких отношений там со своими самыми ближайшими родственниками, там, с мамами, папами, сестрами, братьями. Я знаю, что они могут там высказываться насчет, там, поговорить с тобой, обсудить твоего партнера. Это ок, это нормально. Но когда они уже прям вклиниваются в твою личную жизнь, когда они пытаются прям соревноваться с партнером, да, решают, сколько у тебя детей будет, как тебе побриться сегодня, куда ты там дальше пойдешь. Это, конечно, ну, типа, очень странно для меня. Я считаю, что не должны вклиниваться. Вот это уже не открытые отношения, это пиздец. Да. Вельмі традиционные, скрепные. Очень, да, и наоборот, это очень, да, традиционно, когда мама внезапно решает, что, ну, ее сын — это продолжение ее мужа. Вот, как бы, жутко. Ну, шкада, что так складаецца часам, але, ну, што зробіш. Вось. Ёсць яшчэ адзін момант, які я хацеў абмеркаваць, то бок, калі вы нас слухаеце такія не ўпэўнены наконт таго, ці варта вам, не ведаю, спрабаваць фармат адкрытых стасункаў, калі вы увогуле пра гэта задумваецеся, мне падаецца, што варта, таму што, ну, вы пра гэта задумаліся, значыць, трэба падумаць, чаму вам гэтага хочацца, чаго вам не хапае, і, як бы, гэта non-derogatory, то бок, гэта просто, ну, вам чагосьці не хапае, таму што мне быў момант, што мне не хапала сексу, літаральна, таму што у мяне ёсць партнёр, як бы, дзе секс. Вось. Ну, я гэта вырашыў такім чынам, то бок, на той момант. Зараз я разумею, што, мабыць, варта было развесціся ўжо тады, але, ну, я гэтага не зрабіў, я тады вырашыў паспрабаваць іншым шляхам. Просто падумайце, наколькі вы давяраеце гэтаму партнёру, і мне падаецца вельмі важна разумець, што калі вы дамаўляецеся на роўныя умовы для абодвух ці абедзвюх партнёраў-партнёрак, трэба разумець, што вы роўныя ў гэтых стасунках. У выніку наогул трэба разумець, што, ну, як бы,
вам пажадана мець нейкія роўныя правы. Мабыць, абавязкі у вас будуць розныя, Да. канешне, але правы у вас мусяць быць аднолькавыя. Ну, з майго боку. У маіх стасунках, давай так назовем, у маіх стасунках правы у абодвух партнёрах мусяць быць аднолькавыя. Абавязкі могуць быць розныя, таму што мы як бы добра робім розныя рэчы. І гэта нармальна, але правы, мне падаецца, мусіць быць роўна, і калі ў нас адкрытыя стасункі, то значыць усе могуць імі карыстацца. Таму што колькі гісторый я чуў пра тое, што дарэчы, вельмі часта чамусьці, я не здзіўлены чаму, але чамусьці вельмі часта здараецца такая дынаміка ў стасунках жанчын і мужчын. Вось калі жанчына мужчына ёсць, яны вырашаюць паспрабаваць адкрытыя стасункі, то па-першае, ініцыятар мужчына, таму што ён хоча, хадзіць ебаць іншых баб, прабачце мне маю французскую. А потым высвятляецца, што ягоная жонка ці партнёрка, яны таксама хочуць хадзіць і займацца сексам з іншымі мужчынамі. А у іх чамусьці ўзнікае чаканне, што вось яны будуць карыстацца гэтымі стасункамі, а іх жонкі, іх партнёркі не могуць карыстацца гэтымі стасункамі, або ўвогуле маё любімае гэта, што яны будуць, не ведаю, карыстацца адкрытымі стасункамі, але яны будуць займацца сексам толькі з іншымі жанчынамі. І, мабыць, яшчэ яго запросяць, трэцім, таму што вось гэта фетышызацыя лесбіянак, это ўвогуле асобная размова. І я проста, калі такія гісторыі чую, проста... І калі звычайна гэта гісторыя сканчаецца тым, што гэтаму мужику робіцца некамфортна, таму што ягоная жонка знайшла сабе іншага партнёра. Вау, а ты чаго чакаў? Прабачце мяне, калі ласка. Ну, карацей, неяк так. І мяне гэта здзіўляе, то бок я не разумею, як можна прыдумаць адкрытыя стасункі і чакаць, што вы будзеце неяк па-рознаму імі карыстацца, ці чакаць, што толькі той, хто ініцыяваў гэта, будзе імі карыстацца. Што за... І чаму гэта так адбываецца, вельмі шмат прычын, можна там паразмаўляць пра аб'ектывацыю жанчын, усё такое, таму што я ўпэўнены, што гэта складаецца менавіта такім чынам, што вось я проста паябу там кагосьці, а як бы і ўсё, і кіну, паматросіў, бросіў. А яна неяк, ёй трэба канекшн, ну вось яна выбудоўвае сувязі з іншымі людзьмі. І проста для яе, ну, я так разумею, зноў ты можаш пацвердзіць, неяк паспрачацца са мной, але ты сама казала, што там жанчынам часцей за ўсё, ну, як бы я таксама размаўляючы з жанчынамі, заўсёды чую, што ім часцей за ўсё трэба пабудаваць нейкую сувязь большую, і як бы мужчына звычайна гэта не проста аб'ект, у якога ёсць хуй. Ну, это да. Бывае па-рознаму, ёсць розныя жанчыны, ёсць розныя мужчыны, але у сярэднім я адчуваю, што аб'ектывацыя жанчын, яна значна такая больш превалентная у нашем грамадстве, чем объективация мужчин. Это правда. Як сексуальных объектов. Это просто потому, что женщина, к огромному сожалению, имеет возможность выносить в себе второго человека. И, соответственно, с этим в связи возникают такие как бы проблемы. Потому что, ну, это очень комплексная ситуация, мне кажется. Ну так, это особый выпуск. Отдельного обсуждения, действительно, но... да, и там с женщиной в комплекте идет то, что а что если ты выносишь человека не от меня, а что если вообще у тебя появится вот этот человек, а что если... Насамрэч, рэч, якую я зусім забылі, вось мне падаецца, апошняе можна меркаваць, наконт таго, што тыпу ты выносіш чалавека не ад мяне, зноў жа я ніколі не разумею вось гэтую мужчынскую, ну, зноў жа, прабачце, я не хачу мець дзяцей, я не гетэрасексуальны зусім, то бок я нават не бісексуальны. Але калі размаўляць пра дзяцей, то бок я зараз child-free. Я спадзяюся, гэта яшчэ не экстрэмізм на тэрыторыі Беларусі, я спадзяюся. Я зараз лічу сябе child-free чалавекам, я не збіраюся, я не планую заводзіць дзяцей. Ну, зараз у мяне не тое, каб ёсць вельмі вялікая магчымасць гэта рабіць, таму што прывітанне Літва. Вось. Аднак, я ніколі не разумею, у чым праблема гадаваць дзяцей, якія біялагічна з табой не звязаныя. То бок, я, напрыклад, ніколі... Ну, я разумею, як бы ёсць рызыкі ўсялякія, але... Ну, блін, ну гэта дзеці. Гэта дзеці, яны усе заслугоўваюць нейкай любові. Ну, гэта ўжо калі так ванільна казаць. То бок, для мяне ніколі не было зразумела, ну, нават калі б я быў уявім, што я раптам раблюся. Гэта ўсё была фаза, я раптам бісексуальны, всё, я хачу уступіць у шлюб з жанчынай, мне будзе насраць.
ад каго, ну як бы чые гены. Я наадварот, я не хочу, каб мои гены былі ў дзецях, потому что у меня есть генетычная гэта міяпія, блізарукасць генетычная у меня, і не хочу, каб мои гены перадаваліся камусьці, таму што у дзяцей будуць праблемы з вачыма. Але мне наадварот, мне было б добра, каб хтосьці такі высокі прыгожы мускулісты мужчына даў гены маёй патэнцыяльнай партнёрцы. Вось гэта вось адно, то бок што я хочу, каб маё дзіця было літаральна кавалкам маіх генаў, я не разумею, і я таксама не разумею вось гэтага уласніцтва, то бок калі ты успрымаеш свайго партнёра як сваю ўласнасць. І ведаеш, калі я размаўляю пра адкрытыя стасункі з людзьмі, часам я чую такую рэч, якая гучыць прыблізна як я не хачу свайго партнёра ці партнёрку з кімсьці дзяліць. Сука, ён ці яна гэта не рэч, якой можна дзяліцца, гэта чалавеку, якога ёсць свае нейкія пажаданні, хацелкі, там не ведаю, стасункі з іншымі людзьмі, ты не сэнсе дзяліць. Як ты можаш дзяліць? Вось я заўважыў, што людзі, якія вось зусім упарта лічаць, што адкрытыя стасункі гэта нейкая лахта, яны часцей за ўсё неяк праяўляюць вось гэтыя рысы уласніцтва над сваім партнёрам ці партнёркай. Што гэта нейкая проста нейкая уласцівасць таких людзей, што гэта маё, это мой хлопец, гэта моя дзяўчына, гэта моя небінарная асоба. Я не магу, меня такія рэчы мяне трыгераць, таму што я вось гэта цяга да кантролю, калі хтосьці прагне кантраляваць, што гэта мой чалавек. Я не ведаю, мяне пужае. Мяне пужае такая дынаміка, я заўсёды баюся за людзей, якія трапляюць у такую дынаміку. Есть такое. Я попадала в еще более странную динамику, когда мне говорили, что я не хочу слышать, что ты моя, я хочу слышать, что я твой, и только твой. То есть, что человек прям хотел, чтобы ему давали ограничения, знаешь, в партнерских отношениях, и я, конечно, удивлена была очень сильно, потому что Звучит як абьюз, калі же шчыра. Да, как будто бы, бывает же такое, что человек самостоятельно решает, не знаю, вступить в абьюзивные отношения, потому что ему хочется, чтобы его ограничивали и контролировали. Но это, конечно, скорее всего связано с маленьким возрастом, это, скорее всего, связано с неопытностью. И максимум с травмами. Может быть, да, с какими-то травмами. Who knows, как бы. Но что очень важно подчеркнуть, в первую очередь у нас всегда должно идти уважение к самим себе. Из уважения к самим себе будет рождаться уважение к окружающим, уважение к своему партнеру. И в связи с этим будет появляться равноправие внутри отношений. Неважно, какие они открытые, закрытые, полигамные, моногамные. Это все вообще не имеет никакого значения. Просто если отсутствует базовое уважение и равноправие, то... И доверие, да, конечно. Никаких таких вот возможностей, в принципе, менять динамику отношений, скорее всего, даже и не будет, просто потому что, вам удобно сидеть в ракушке, и вам удобно из этой ракушки никуда не вылазить, ничего не менять, и не доверять ни себе, ни окружению. И это, конечно, страшно. Нужно стараться работать над этим. І там будзе насраць, якія ў вас стасункі насамрэч. Просто калі няма даверу, калі няма павагі, калі няма нейкіх... Мне падаецца, давер і павага, вось гэта самыя галоўныя рысы паспяховых стасункаў. И это нужно очень сильно учиться к самому себе, в первую очередь, вот эти вот чувства вырабатывать, потому что не доверяя самому себе, не уважая самого себя, как можно уважать своего партнера. Это же абсолютно If you can't love yourself, how the hell are you gonna love somebody else, так сказать? Yes! Ой, вот так вот, да. Я лічу, што адкрытыя стасункі будуць падыходзіць тым, каму падыходзяць усялякія стасункі, здаровыя і адкрытыя не ў сэнсе таго, што вы можете спаць з кім заўгодна, а ў сэнсе таго, што вы адкрыта можете абмяркоўваць свае жаданні і знаходзіць нейкія кампрамісы і вырашэнні для своих жаданняў. Да, меняться для себя и меняться для других, при этом не травмируя ни себя, ни других. Вот так вот. Вось так па-філасофску атрымалася. Зноў жа у нас нейкая тэма атрымалася
як бы пра адно, але ў выніку мы прыйшлі проста да нейкага коучынгу. Ой, па боже, стасунках. как обычно. Да, у нас парады, якіх вы не прасілі, але ўсё роўна атрымалі. Мы вельмі паспяховыя стасункі вядзем самі, канешне же. Конечно. У нас няма ніякіх issues, скажем так. Ну, насамрэч, я лічу, што вельмі важна разумець, што як бы нягледзячы на тое, што, мабыць, нягледзячы на тое, што мы ўсё як бы разумеем, мы ўсё роўна можам рабіць такія вырашэнні, якія не самыя адэкватныя, не самыя рацыянальныя, але я заўважыў, што з цягам часу я ўсё лепей і лепей неяк прапрацоўваю свае нейкія няўдалыя досведы і часам удалыя таксама. І вельмі падобная сітуацыя. Я магу трапіць у вельмі падобныя сітуацыі, але тое, як я іх вырашаю, вельмі адрозніваецца зараз у параўнанні з тым, як гэта было 3 гады таму, напрыклад. І калі я пачынаў сваё палавое жыццё, вось 5 гадоў таму амаль так атрымалася. Мне вспомнілася 18, і я такі, ура, можна карыстацца дадаткамі для знаёмства, таму што іншых варыянтаў няма. Да, имеем, что имеем. Ну што, я думаю, на гэта можам сканчаць якраз гадзінку паразмаўлялі. Нагадваем, што калі вам падабаецца гэты падкаст, калі ласка, падзяліцеся ім з сябрамі. Гэта вельмі важна, таму што ў нас пакуль што няма грошай на рэкламу ў інстаграме. Вось, да я асабліва рэкламаваць няма чаго. Раскажыце проста сябрам, знаёмым, там, не ведаю, дашліце сваёй маме, ці тату, ці камусьці яшчэ. Чтобы они в вас разочаровались. Вось, падпішыцеся на нас інстаграм, ёсць спасылка ў апісанні, ўсё такое, увогуле вы ведаеце. Слушайте предыдущие выпуски, слушайте новые выпуски, ждите, любите.